Янка Купала, Паўлінка. Камедыя ў 2 актах. Асобы. Сцяпан Крыніцкі, засцянковы шляхціч, 45 гадоў. Альжбета, яго жонка, 40 гадоў. Паўлінка, дачка Крыніцкіх, 19 год. Франціс Пустарэвіч, сваяк Крыніцкіх, 50 год. Агата, яго жонка, 43 гады. Якім Сарока, настаўнік, 25 год. Адольф Быкоўскі, 24 гады. Госці, музыкі. Рэч адбываецца да рэвалюцыі ў хаце Крыніцкіх. Акт 1. Абшырная святліца. Направа ад публікі вокны ў сад, бліжэй да аркестра стол, каля стала лавы і табурэцікі, над сталом вісячая недарагая лямпа, на сцяне абразы. Налева дзверы ў сенцы, бліжэй да аркестра куфар. Напроці сцяна і дзверы ў бакоўку, каморку. Справа пры сцяне ад бакоўкі ложак, засланы коўдрай, у галавах высока накладзена падушак, налева ў кутку печ, на сцяне стрэльба, старасвецкі з гірамі гадзіннік і некалькі тандэнтных малюнкаў. Час асенні вечар перад пакровамі. Тандэнтных гэта недарагі, танны. З'ява першая. Паўлінка адна. Стройная і досыць прыгожая дзяўчынка, адзеўшыся ў недарагую крамніну. Крамніна – гэта тканіна, вопратка, купленая ў краме. Адзеўшыся ў недарагую крамніну, але чысценька, без хусткі, у валасах колькі грабеньчыкаў. Сядзіць на ложку і пільна шые крамны кафтанік. Як падымаецца заслона, Паўлінка пяе. Ой, пайду я лугам, лугам, дзе мой мілы, арэ плугам. Ой, пайду я лугам, лугам, ён арэ поле валамі, а я плачу ўсё слязамі, ён арэ поле валамі. Эх, штось не пяецца сягоння, неяк сэрцайка трасецца, як быццам бы хто яшчэ з нячэўку яго перапугаў. А мо гэта песня вінавата? Далі пантачкі, а ніяк не магу сама з сабой да ладу прыйсці. А ну, на шчасце зачну другую. Якую ж тут быць? Ага. Дык чаго ж ты, дуб зялёны, пахінаешся? Дык чаго ж ты, мой міленькі, задумляешся? П'ючы, падыходзі да акна і паглядае, пасля ізноў садзіцца. А ўсё-такі нешта нецікава на сэрцы, і чаго яму, бедненькаму, не стае? Піць і есці, дзякаваць Богу, хватае. Часам татка дае грошы і на сукенкі. Чаго, здаецца, тут хацець? Ох, як жа маркотненька. Проста хоць збірай манаткі, ды ідзі ўпрочкі з хаткі. Ужо вечарэе. Зараз не будзе як шыць, а трэба сягоння, канешне, кончыць. Заўтра пакровы, у Міхалішкіных кірмаш. Эх, каб хаця той прыйшоў, каго так хочацца сягоння пабачыць. Садзіцца пры акне і пачынае зноў шыючы пець. Ой, ляцелі гусі, ды з-пад Беларусі, селі яны палі, на сівым Дунаі, селі яны палі, ваду замуцілі, ды і нас, маладзенькіх, з сабой разлучылі. Бядай тыя гусі, марне запрашалі, і як мы любіліся, цяпер перасталі. Паглядзеўшы ў акно. Ну, ужо зусім няма, як без агню жыць. Зараз трэба запаліць лямпу. Цямнее і цямнее. Ночка набліжаецца, а яго як няма, так няма. А шчыра абяцаўся шэльма, напэўна, прыйсці. Шукае запалак і запальвае лямпу. І што гэта тата да яго мае? З таго часу, як даведаўся, што ён на мяне мілым вокам паглядае, усё роўна як чорная кошка між імі перабегла. Ён-то нічога, але тата дык жыўцом бы яго з'еў. Ну, але тата сваё, якім сваё, а я сваё. Паглядзім, чый верх будзе, таткаў ці мой, ці яго. Падумаўшы,
Казаў, прыйдзе сягоння, каб там і ліха гарэла. Трэба, кажа, сякую ці такую зрабіць пастанову. Мы, кажа, не дзеці, маем свой розум і можам сабой пакіравацца. Толькі ты, кажа, Паўлінка, павінна на гэта прыстаць, канешне, бо іначай, кажа, згінем, як рудыя мышы. Ускочыўшы, ай, нехта ідзе. Ён, напэўна, ён. З'ява другая. Паўлінка Якім. Вось і я. Як тут быў. Добры вечар, яснапенкнай пані Паўлінцы. Што? Золатца маё ненагляднае, прачакалася трошкі мяне, ненавісніка. Глянуўшы на бакі, а ці нікога няма? Гаворачы, набліжаецца да Паўлінкі, вітаецца і хоча абняць яе. Паўлінка, баронячыся. Ой, не магу, памалу. Усе дома, толькі ў Якіма не ўсе дома, бо поначы ходзіць да маладых дзяўчат. Дадуць зараз пытлі старыя, тупаючы нагой. Пазваленне ёсць гэтак позна прыходзіць? Якім сядаючы. Ёсць, моя ты сакатушка-шчабятушка, кажы толькі хутчэй, галубка моя бяскрылая, тата твой дома ці не? Бо ж сама ведаеш, якая ў нас з ім страшэнная любасць. Паўлінка, сядаючы за шыццё. Ой, чаму ж не ведаю, як між катом і сабакам якраз. Але, смела будь, як у Бога пад прыпечкам. Паехалі абое на торг, і пэўна позна вярнуцца, бо маюць трохі сяго таго да прадання і маняцца сякія-такія зрабіць пакупкі. Бачыш, заўтра мае быць трохі гасцей з кірмашу. Абнімае Якіма, раптам знаходзіць у кішэні кнігу. А гэта што? Чытае няўмела першыя радкі з песні аб сокале Максіма Горкага. Потым ён забірае ў яе кнігу і сам чытае. Якім. Так, значыць, тым кшталтам вечарынка будзе? Паўлінка. Так, вечарынка быць-то будзе, але не ўсе на ёй будуць. Якім. Эх, Паўлінка, ты ўсё сваё. Мне і так горка на душы, як бы хто там палын засеяў, а ты яшчэ прытычкамі сваімі соліш. Вось на злосць ды прыду. Што ж яны са мною зробяць? Паўлінка. Зрабіць-то нічога не зробяць, але ты і сам нічога не зробіш, а толькі пераробіш. Якім робячы папяросу. Ці ясна пана Паўлінка пазволіць мне закурыць пры ёй? Паўлінка. Ого, скуль такая далікатнасць. Рукам, калі дзяўчыны дае волю без пытанняў, а як папяроску закурыць, дык пазвалення просіць. Не пазваляю. Затое вось і ўсё тут. Якім. А я закуру. Паўлінка. А я не дам. Кітае шыццё і хоча адабраць папяросу. Нейкі час тузаюцца, бегаюць адно за адным па хаце і няўмысля раскідаюць на ложку падушкі. Якім бегаючы. Ну ўжо годзе, Паўлінка, болей нічому без твайго пазвалення даваць волі не буду. Ну, калі так, то згода. Садзяцца. Паўлінка шые. Якім помаўчаўшы. Паўлінка. Паўлінка, га? Ці пан Якім забыўся, як я завуся? Якім. Ды не, я хацеў бы, золатца, сур'ёзна з табой пагаварыць. Паўлінка. І ведаю я гэтыя сур'ёзнасці. Перш-наперш будзе, ці я люблю, пасля ці вельмі моцна, а пасля ці гатова ўсё чысценька зрабіць, што чарнабрывы Якім хоча. А там паехала, як не падмазаных калёсах. Ці ж не праўда? Праўда то праўда, але ўсяму мусіць канец. Паўлінка. Ну дык слухаем, вашэсці. А вось, можа, і новую песеньку нам спееце.
Адно толькі за ўмовай, або надта вясёлую, каб аж для воніху захацелася ісці, або такую сумненькую, што, паслухаўшы яе, раз-два, ды бухтыль увір галавою. Вось так. Паказвае і чуць не валіцца, якім падхоплівае і садзіць яе на лаве. Якім? Гэта будзе ад цябе, маё ты сонейка, залежыць. Як захочаш, такая і песенька выйдзе, або вясёлая, радасная, як бы самое неба яснае, або сумная, гаротная, як асеннія хмары над гэтай зямелькай чорнай. Памаўчаўшы. Эх, і дакуль жа ўсё гэта будзе цягнуцца, дакуль, як сухавей сушыць і мучыць нас будзе. Паўлінка жартаўліва. Толькі не нас, а мяне трэба гаварыць. Мне дужа добра, весела і так лёгенька на сэрцы, што... Якім з дакорам? Паўлінка! Паўлінка, закрываючы губы рукой. Ну, ужо маўчу. Як нямая рыба. Якім? Як бы сам ад сябе. Калі ўжо надойдзе тая часінка, што нас злучыць навекі, і мы ўжо ніколі не расстанемся. Калі? Паўлінка. Ха-ха-ха-ха-ха. На святое ніколі. Вельмі ўжо татка мой заеўся на цябе. З таго часу, як даведаўся, што мы з табой злюбіліся. Ну, а без таты гэта інтарэс наладзіць будзе вельмі трудна. Якім? Трудна, то яно трудна, але няма таго злога, каб не выйшла на добрае. Хоць бы прымерам мы з табой так зрабілі, выбраўшы падхадзячую часіну, калі стары будзе не ў злосці, узяліся з табой за рукі, падышлі да яго, укленчылі і сказалі: так і так, наш добры бацішка, я люблю Паўлінку, а я люблю Якімку вельмі моцна, так што і жыцця нам аднаму без аднаго нямашака. Ну дык супакойце нашы сэрцайкі, дайце нам пазваленне ўзяць ды пажаніцеся. Паўлінка. Не туды, мой дурненькі, Якімка паехаў. Уедзеш гэтак у нерад, што ні ўзад, ні ўперад. Каб гэта яшчэ толькі з мамкай, то яно сяк так. Як табе не раз я і казала, але са старым дык чыстая бяда, сапраўднае гора. Хоць ты яму кол на галаве чашы, дык нічога не выдзеўбіш. На парог, кажа, каб і не важыўся паказвацца. Мазгаўню, кажа, гаду пашчапаю. Вось і рабі з ім, што хочаш. Каб мог, дык на першай асіне павесіў бы цябе. Ну, ідзеш у такім разе набрацца смеласці, ісці кленчыць перад ім і прасіць пазвалення. Задаць такога пытлю і табе, і мне разам, што і жаніцьба ў галаву не палезе. Якім? Так-то яно так, але я неяк усё яшчэ надзеі не трачу. А ну ж адпусціцца. Быў жа такі час, што мяне любіў, ды нават у бядзе то тады, то сяды памагаў. Паўлінка. Быў час, але вадою сплыў. Памагаў, пакуль не ўбачыў, што трэба і дачкою памагчы. А як да гэтага стала даходзіць, вось у ім і адзвалася шляхоцкая фанабэрыя. Другую песню цяпер пяе. Нож точыць, востра нож точыць, родны мой татка, на таго, каго сам калісь любіў, і каго я полюбіла, стаючы горача, і навекі вечнае любіць буду. Ідзе і папраўляе падушкі, за ёй Якім, абнімае яе і садзяцца, абняўшыся на ложку. Якім, памаўчаўшы ласкава. Паўлінка. Паўлінка, смеючыся, ізноў забыўся, як завуся? Якім, а ты ізноў сваё. Слухай, міленькая, ці ты надумалася зрабіць тое, аб што я цябе, вадовіча, прасіў і маліў? Сама ж ты, золатца, казала мне не раз, і цяпер кажаш, што татка твой ні за якія просьбы не згодзіцца. Значыцца, сама добра разумееш, што іншага выхаду для нас нямашака. А гэтак, як я казаў, будзе найлепей. Ці то будзем першае, ці апошняе. Янка Лукашонак са сваёй Зосей так зрабілі, Ігнась Манякоўскі са сваёй Дамінісей, ды і шмат хто.
Бацькі спачатку пазлуюць трохі і адпусцяцца. Ведама, бацькоўскае сэрца. Вось мы з табой такім парадкам самі сабе шчасце збудуем і нічыёй ласкі прасіць не будзем. Адно, абы твая згода, і ўсё будзе добра. Я ўжо, прызнацца табе, гаварыў з папом. Ён заўтра прыязджае ў Міхалішкі імшу адпраўляць і заначуе ў ваколіцы. Ну, а мы к яму. Раз, два і гатова. Думаць, то я думала, але неяк страшна. Можа, было б лепей, каб яшчэ трохі пачакаць, а то так скора, раптам. Хто спяшыць, той людзей смяшыць. Якім? Якая ты нядобрая, Паўлінка. Ты зараз страшна пачакаць. Гэтак і ўсю сваю моладасць пачаканкамі перачакаем. А там гэта пачэснае, дачэснае жыццё можна добра наладзіць. Так добра, абы толькі ахвота ў нас была, ды вытрывалась. Паўлінка, а што калі зловяць? Гэта ж я не выжыву сораму. Людзі вочы выберуць, нельга будзе на свет паказацца. Цяпер і то, колькі ўсякай брыды услужлівыя суседзі і суседкі на нас вернуць. А што ж гаварыць тады, як нам гэта Бог наш уцешчка не ўдасца? Якім? Не бойся, золатца, не зловіць. Усё пойдзе гладка. Заўтра ў нас вечарынка. Пасля вечарынкі ўсе будуць спаць моцна, так што хоць з гармат страляй, нічога не пачуюць. Я ўсё акуратна прыгатую. Ты толькі звяжаш у клунак, што патрэбнейшае, а там праз момант і ты, мая навекі вечная. Паўлінка нібы са злосцю. Не, я не твая, а ты мой навекі вечная. Якім? Ну, хай так будзе, як Сора казала. Але гэта толькі тады ў нас выйдзе, калі ты прыстанеш на тое, аб што я цябе прасіў і прашу. Паўлінка, падумаўшы, смеючыся. Ну, згода, да. Заўтрашняга дня, а там пабачым. Якім павесялеўшы. І даўно ўжо трэ было так сказаць. Моя ты кветачка майская. Заўтра вечарам, як толькі ўсе паўкладаюцца, я ўжо ў садзе пад акном буду на цябе чакаць. Ты аконцы адчыніш, лахі пад пахі, ды скакель з хаты ў сад, як пятух. Паўлінка, гэта ты як пятух, а я як, якім перапыняючы, як курыца. Паўлінка, не курыца, а як зязюлька. Якім? Як зязюлька. Праз акно фыр, а пятух цап, а поп крапілам пырсь, а там, Паўлінка смеючыся, а там ізноў фыр. Размахванне рукамі, хоча вырвацца, якім мацней прыціскае яе да сябе і хоча пацалаваць. Яна нібы бароніцца, а пасля хапае яго за шыю, доўга горача цалуюцца.